Вітаю вас! У эфіры мясцовы час. У нашай праграме падзеі і людзі, жыхары паўночнага рэгіёна. Ты, хто працуе ў аграпрамысловым комплексе і займаецца бізнесам, хто лечыць, вучыць і робіць сваю малую радзіму лепшай і прыгажэйшай. Новыя героі кожны тыдзень у праграме «Мясцовы час». А сёння мы раскажам. Чалавек года Віцебшчыны. Больш за палову лаўрэатаў – жыхары малых гарадоў і вёсак. Сакрэты поспеху адной з лепшых гаспадарак вобласці – прадпрыемства АСБ «Агра-Новатар» Бешанковіцкага раёна. У рытме кадрылі, як праводзяць зімовыя вечары жыхары Сененшчыны. Спачатку пра тых, хто плённа працуе на карысць роднай зямлі. 8 лютага ў Віцебску пройдзе ўрачыстая цырымонія ўзнагароджання лаўрэатаў конкурсу «Чалавек года Віцебшчыны». Сёлета 50 новых імёнаў папоўнілі ганаровы спіс славутых людзей рэгіёну. Незалежна ад сферы дзейнасці іх аб'ядноўвае адно – усе яны прафесіяналы, любяць сваю справу і ганарацца гэтым. Дзякуючы ім паспяхова развіваецца Віцебская вобласць. Амаль 2/3 лаўрэатаў – гэта людзі, якія працуюць у маленькіх гарадах і вёсках. Адны на зямлі, іншыя на невялічкіх прадпрыемствах. А яшчэ клапоцяцца пра тое, каб нашы абрады і рамёствы перадаваліся з пакалення ў пакаленне. Ён і з плугам, і з культыватарам, і з сеялкай. У маладога, але ўжо вопытнага механізатара Леаніда Аляксеенкі ўсё атрымліваецца добра. І ў тым, што летась яму пакарыўся рэкордны ў гісторыі паўночнага рэгіёну намалот у больш чым 4000 тонн збожжа, няма нічога дзіўнага. Проста ён усё робіць з душой і з вялікім жаданнем. Чалавеку гарадскому яму даспадобы прыйшлася праца на вёсцы. 8 лет, вот летом будет, как я здесь работаю. На комбайне 3-й сезон. Женился, переехал с Витебска в Лепель и сразу сюда после учебы устроился, так и до сегодняшнего дня. Зарабатываем, как у нас в хозяйстве, зарплату платят вроде бы. Ничего, работать можем. Без желания работать ничего не получится. На такіх людзях трымаецца сельская гаспадарка. За 8 гадоў работы ветурач і тэхніка-семінатар Віктор Шаршнёў заслужыў толькі словы падзякі. Гэта ад яго працы залежаць высокія вытворчыя паказчыкі і ў цэлым дабрабыт усяго калектыву. Получу целя, значит, и зарплата будет. Ну и молоко будет, в принципе. И отношение такое, чтобы ты сам себе сказал, что я что мог, то сделал. Выше не опрыгнешь и больше не сделаешь. Адна з лаўрэатаў ганаровага звання Алеся Аўчыннікава, дырэктар Бешанковіцкага раённага дома рамёстваў. Некалі Бешанковічы былі вядомым ганчарным цэнтрам, а мясцовая свістулька – своеасаблівым брэндам раёна. У старажытныя паганскія часы гліняная фігурка была магічным інструментам, здольным выклікаць вецер ці дождж, адпудзіць нячыстую сілу. Калі абрадавае значэнне згубіла сэнс, свістулька стала народнай цацкай, а потым і проста сувенірам. Як выглядала гэтая легендарная маленькая музычная цацка, вядома, дзякуючы выпадковай знаходцы, маленькаму глінянаму баранчыку. Сейчас мы работаем над тем, чтобы придать вот свистульке нашей Бешанковической и свистульке, в частности, вот этой ульской, статус нематериального культурного наследия. Вот, потому что, на самом деле, находка уникальная. Такие сціплыя і апантаныя людзі заслужылі прызнанне не толькі ў сваім калектыве. Іх працай і дасягненнямі ганарацца на Віцебшчыне, а вопыт стараюцца актыўна пераймаць. Гатоўнасць сельскагаспадарчай тэхнікі да вясенняй пасяўной кампаніі ў паўночным рэгіёне Беларусі складае больш за 70%. Рамонт машын ідзе згодна з графікам. Нагадаем, тэхніка павінна быць падрыхтавана да работы да 25 сакавіка. У сельгаспрадпрыемстве «Агра-Новатар» Бешанковіцкага раёна сёння пастаўленую задачу выканалі на 90%. Летась у гаспадарцы надаілі больш за 7200 літраў малака на карову, а гэта адзін з лепшых паказчыкаў не толькі ў Віцебскай вобласці, а і ў Беларусі. Як спраўляюцца? У наступным матэрыяле. Ад падрыхтаванасці і працы трактароў, глебаапрацоўчых і пасяўных агрэгатаў, збожжа і кормаўборачных камбайнаў залежаць тэмпы палявых работ. У «Новатары» гэта добра разумеюць і працуюць на вынік. Лет с 9, наверное, я начинал с отцом, помогал. То есть и пахать, и сеять. Все, выполнять все работы полевые. Так вот у меня пошло и пошло. В этом хозяйстве я уже лет 15. То есть все устраивает, зарплата устраивает, работа есть. Приятно видеть результат своего труда.
Тэхнічнае забеспячэнне аграпрамысловага комплексу адыгрывае вырашальную ролю ў своечасовым правядзенні ўсіх відаў палявых работ. Усе тэхналагічныя працэсы заснаваны на механізацыі. На ўзбраенні ў «Новатара» каля 60 адзінак усіх відаў трактароў, з іх 12 энерганасычаныя. Эти 12 энергонасыщенных тракторов мы приступили к ним к ремонту осенне-зимний период. Отремонтированы. Сейчас ведется дошлифовка, то есть где-то что-то там подтекает, где-то мелочная работа. Капремонт двигателей, коробок, это все восстановлено, готовы. На лінейцы гатоўнасці да вясенніх палявых работ тэхніка павінна стаяць не пазней за 25 сакавіка. Тады тэхзабеспячэнне дазволіць выканаць усе сельгасработы ў адпаведныя агратэхнічныя тэрміны. Дисциплина, во-первых, это понятно, с каждого и везде. Трудолюбие к земле. Механизаторы все активно работают, горят желанием трудиться, либо деньги зарабатывать, настроение нормально. Рабочее. У немалой ступені тэхнічнае забеспячэнне адбіваецца і на выніках жывёлагадоўлі. Тым больш, што пераважная частка выручкі «Новатара» ад малака. І тут выкананне тэхналагічнай дысцыпліны і добры настрой аграрыяў робяць сваю справу. Летась у гаспадарцы надаілі больш за 7200 літраў малака на карову. А гэта адзін з лепшых паказчыкаў не толькі ў Віцебскай вобласці, а і ў Беларусі. Малако, дарэчы, класа экстра. Зроблена строга па тэхналогіях і з любоўю, кажа начальнік малочна-таварнага комплекса «Буднікі» Анастасія Васько. Пасля заканчэння Віцебскай акадэміі ветэрынарнай медыцыны яна трапіла ў гаспадарку па размеркаванні і затрымалася ўжо амаль на 10 гадоў. Мы стараемся относиться к своей работе с любовью, наверное. Коллектив подобрали очень дружный, самостоятельные все люди у нас. Поэтому как-то, проблем у нас особо нет. Хозяйство предоставило нам все условия. Жилье у нас комфортабельное, коттеджики, зарплата у нас хорошая. Поэтому зачем куда-то стремиться, если у нас здесь так хорошо. Кожны ранак Тацяна Харкевич пачынае з абходу падапечных. У арсенале ветурача вітаміны, прышчэпкі і добрае слово. Работа мне моя нравится. Эту профессию я выбрала, потому что я всегда с детства любила животных. Мне хотелось им помогать. Смотришь на них, ходишь, любуешься своими любимчиками. Вообще, конечно, фронт работы большой. Где-то и на доращивании находится 400 с чем-то голов в наличии. И вот здесь вот тоже под 80 голов тоже находится. Адзін з важных фактараў паспяховай работы «Новатара» – добра пастаўленае ўзнаўленне статка. Тут вынік залежыць ад зладжанай работы ўсяго калектыву разам са спецыялістамі Бешанковіцкай племянной станцыі. В хозяйстве 132% обеспеченности телками. Это не маленький процент. И от содержания и кормления телок зависит выращивание высокопродуктивной коровы. Комплекс «Малые Галыничи» на 1200 голов обслуговывают 6 живеловодов и 2 механизатора. Этот комплекс рассчитан на 1200 голов телок. То есть с 5 месяцев мы их здесь выращиваем до сушного возраста, покрываем и 3-5 месяцев стельности распределяем по фермам, молочно-товарным и комплексам. Вот этот момент, он незаметен в производстве молока, но он имеет очень важное значение. Если бы не было результата работы этого комплекса, не было такой прибавки молока, которая есть на данный момент. Вот такие секреты поспеху одной из лепших господарок в области. Купіць домік у вёсцы, стварыць аграсядзібу або пашырыць магчымасці свайго бізнесу. Набыць пустуючыя пабудовы пад розныя мэты дапамагае камітэт дзяржмаёмасці Віцебскага аблвыканкама. У лютым тут выставяць на таргі каля 30 аб'ектаў. У іх ліку некалькі школ у Глыбоцкім, Гарадоцкім, Дубровінскім і Пастаўскім раёнах. У Віцебскім і Ушацкім раёнах да продажу гатовы клубы, а ў Шуміленскім свайго гаспадара чакае гасцініца. Больш падрабязную інфармацыю можна знайсці на афіцыйным сайце Камітэта дзяржаўнай маёмасці аблвыканкама ў раздзеле «Аўкцыёны». Скокі з адметным мясцовым каларытам. У Сенінскім раёне аднаўляюць аўтэнтычны танец.
Кадрылю тут танчаць малыя і сталыя, і нават збіраюцца зрабіць ходцаўскую кадрылю брэндам раёна. А яшчэ лічаць, што іх танец варты быць унесеным у спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны Беларусі. Урокі танцаў Сененшчыны ў наступным матэрыяле. Жвавую кадрылю сененцы ад малога да старога танчаць з імпэтам. Даюць жару зусім як іх продкі шмат дзесяцігоддзяў таму. Моладзь пасля працоўнага дня, якой не быў бы цяжкі, збіралася, там, праз запісачкі пісалі, там, напрыклад, там, хата Юпата, музыка чорная. Это ведаюць, што ўсе збіраемся ў хаце Юпата і будзе гарманіст чорны. Быў такі час, калі ўсе збіраліся ў сельскіх клубах, танчылі, наймалі гарманіста, і уся вёска спявала, скакала, весялілась. А зараз тоже, я говорю, хлопцы, вы ж пакажыце свой характар, які вы прыгожы. Дзяўчынкі, вы ж каб панаравіцца. І яны вот слухаюцца і атрымоўваецца. Дмітрый Зайко прыйшоў працаваць у Сененскі раённы цэнтр культуры метадыстам. Па службовых абавязках пачаў даследаваць мясцовы фальклор і побытавыя танцы. Калі ты гэта бачыш, ты просто не разумееш, якім чынам гэтыя людзі могуць усе это все не даговариваючы, не рэпетуючы танчыць. А ў іх это вось яны просто кожны з гэтых бабулек мог прыйсці, ще на той час дзяўчат, мог прыйсці ў любую незнаёмую вёску, і ён будзе танчыць гэтую кадрылю, ну, абсалютна натуральна і не задумваючыся пра гэтыя рухі. Ось. І яна ідзе па кругу, прыгожа, ну трэба яе глядзець. Дмітрый прызнаецца, што да нядаўняга часу лічыў сябе зусім нездольным да танцаў, але нечакана хлопца захапіў vir харэаграфічных элементаў. Калі я азнаёмся з беларускімі менавіта пабытовымі танцамі, я разумеў, што гэта ўсё натуральна, і ў гэтым ёсць энергія, у гэтым ёсць сексуальнасць, і гэта як бы тое, што трэба зараз. То бо гэта тое, што круцей за ўсе тыя танцы, якія мы можам заўважыць у пэўных там клубах і так далей. І я ўпэўнены, што гэтыя танцы могуць заняць месца тых танцаў. Зараз спецыялісты Сененскага раённага цэнтру культуры і народнай творчасці па крупінах збіраюць інфармацыю пра мясцовыя адметнасці побытавых танцаў. Ездзяць па вёсачках, сустракаюцца з тымі, хто яшчэ памятае тыя вечарыны, на якіх пад гармонік скакалі кадрылі, польку і кракавяк. Захоўваюць мясцовыя традыцыі жанру харэаграфічныя калектывы Кросны і Крывія. Сваім захапленнем дзеляцца з падрастаючым пакаленнем. Калены ходцаўскай кадрылі лёгка даюцца і 15-гадоваму Анатолю, сям'я якога пераехала ў Сянно з суседняй Украіны. Украинские и белорусские танцы имеют похожие элементы, но они подвижные очень, и поэтому мне очень нравится этим заниматься. Я с удовольствием провожу время с людьми, которые обучают меня. Існуе мноства варыянтаў кадрыляў. Жыхары Сененшчыны лічаць, што іх танец варты быць унесеным у спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны Беларусі. Сваю ходцаўскую кадрылю месцічы маюць намер зрабіць брэндам раёна. Ёсць у такіх фальклорных матывах нешта чароўнае, быццам даўно знаёмае сваё. Простая і эмацыянальная мелодыя кадрылі, дарэчы, арыгінальны рынгтон, пазітыўны настрой забяспечаны. А зараз час развітвацца. Цікавыя гісторыі, новыя героі, іх справы і поспехі праз тыдзень у праграме «Мясцовы час».